Гродно – горад, дзе культура і мастацтва маюць даўнія традыцыі. А ці ведалі вы, што сучасная тэатральная сцэна Гродно пачалася з дзейнасці адной жанчыны? Той, якая ўразіла краля, змяніла культурнае жыццё нашага горада. З вами Настасья Суханосік і канал Гродно 1127. І сёння у цыкле «Гарадзенкі» я пазнаёмлю вас са стваральніцай першага пастаяннага тэатра ў Гродні, акторкай і менеджеркай Саламеяй Дэшнер. Яе гісторыя пачынаецца як казка. 1759 год. Беласток, палац Бранецкіх. У сям'і палацавага майстра нараджаецца дзяўчынка Саламея. Яе бацька немец Тышар, які аздабляў мэблю і карэты для знакамітых магнатаў. Маленькая Саламея атрымлівае выдатную хатнюю адукацыю і ведае некалькі замежных моваў. А цяпер уявіць сабе. Юная дзяўчына сядзіць з вышыўкай у палацавым садзе. І раптам да яе падыходзіць сам кароль. Так, сам Станіслаў Аўгуст Панятоўскі. Ён уражаны яе майстэрствам, азначае якасць яе вышыўкі. А заахвочаная Саламея за адну ноч, што засталася да ад'езду караля з Беластока, вышывае для яго ў падарунак каралеўскі вензель з ружамі. Кароль адпраўляе таленавітую дзяўчыну вучыцца тэатральнаму майстэрству ў Варшаву. І ўжо ў 18 гадоў, у 1777 годзе, яна дэбютуе на сцэне. Пры гэтым выконвае нестандартныя і стэрэатыпныя тады ролі так званых амантак. Гэта значыць каханак і авантурніц. Яна грае ролі разумных, вясёлых і вострых на язык служанак. Яе грацыя, сцэнічная харызма хутка зрабілі яе папулярнай. Саламея ўпершыню прыехала з выступам у Гродно ў 1784 годзе, калі тут адбываўся сейм, і адразу стала сапраўднай зоркай не толькі сярод гарадзенцаў, але і шматлікай шляхты, якая з'ехалася на пасяджэнні. 1802 год. Ізноў Гродно. Саламея Дэшнер прымае самае важнае рашэнне ў сваім жыцці. Яна вырашае стварыць у нашым горадзе пастаянны тэатр. І ведаеце што? Гарадскія ўлады даюць ёй дазвол на 10 гадоў. І больш за тое, яна атрымала дазвол кіраваць будынкам тэатра і манаполію на гастролі па гарадзенскай губерні. Але нічога не было так проста. Саламеі давялося змагацца за сваё права кіраваць тэатрам і вырашаць многія праблемы. Спачатку яе калега Мацей Кажынскі, які разам з Дэшнер стварыў прыватную антрапрызу, дачакаўшыся, калі створыцца моцная трупа, узяў, ды з'ехаў з ёй у Мінск. І Саламеі прыйшлося ствараць калектыў ад пачатку. Потым на абсалютнае валоданне будынкам гродзенскага тэатра пачаў прэтэндаваць заезджы акцёр і антрапрэнёр Ян Шыманскі. Але Дэшнер прыклала ўсе намаганні, каб паставіць выскачку на месца. У выніку іх трупы аб'ядналіся, але Шыманскі быў ужо толькі акцёрам. Дэшнер, як менеджерка, перамагла. Саламея памерла ў 1806 годзе, але пасля яе тэатр у Гродні больш ніколі не зачыняўся. І, дарэчы, менавіта ў гэтым славутым будынку і я калісьці таксама працавала акторкай і нават праводзіла экскурсіі ў вобразе Дэшнер. І, карыстаючыся момантам, перадаю прывітанне ўсім былым калегам. Саламея Дэшнер – прыклад таго, як жанчына можа змяніць гісторыю горада. Яна была не проста акторкай, яна была лідаркай, менеджеркай, візіянеркай. У пачатку 19 стагоддзя яна рабіла тое, што нават сёння здаецца складаным. І калі вам спадабалася гэтая гісторыя, не забудзьцеся паставіць падабайку і падпісацца на канал Гродно 1127. А таксама абавязкова пакіньце ў каментарах, пра якіх яшчэ выбітных гарадзенак і гарадзенцаў вы б хацелі, можа быць, даведацца. Мы абавязкова прыслухаемся. І хутка пабачымся.